Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою не ачарсцець, каб не страціць святое штосьці, не забыць, як падвялы аер на памытай падлазе пахне, як у студню цыбаты асфер запускае руку да пахі. Не забыть сцежкі той, што цябе на дарогу выводзіла з дому, што ў хаце там быў рубель у цане па курсу старому. Не забыть, як марозам злым клямка пальцы пячэ балюча, і адкуль на стале тваім бохан свежага хлеба пахучы. Свой наіршы шчыцень, не забыть, як завуць суседа, не забыть, як пяе пад дзень за вясёлым сталам бяседа.